Планавае і не скіраванае супраць трэціх краінаў. Менавіта так апісала Міністэрства абароны Беларусі вучэнні з ядравай зброяй, што пачаліся ў нашай краіне сёння. Ладзяцца яны пад кіраўніцтвам начальніка генеральнага штабу Паўла Муравейкі. Мэтаю называюць правяранне гатовасці вайскоўцаў да выкарыстання такой зброі з непадрыхтаваных раёнаў. То бок вучэнні пройдуць па ўсёй тэрыторыі краіны. Асаблівую ўвагу нададуць пытанням скрытасці, прымянення, перамяшчэння на вялікія адлегласці. Абяцаюць задзейнічаць ракетныя часці і авіацыю. Далучацца да іх і расійскія вайскоўцы. З імі будуць трэніравацца, дастаўляць боепрыпасы і вучыцца іх ужываць. Тэрміны трэніравання Мінабароны не агучыла. Пра з'яўленне ядравай зброі на тэрыторыі Беларусі на пачатку года паведаміла расійская Мінабароны. Аднак з апублікаваных відэа эксперты не здолелі дакладна пацвердзіць гэтую інфармацыю. Правяранне пачалося адразу пасля найбуйнейшых атакаў Украіны па Маскве, а таксама пасля таго, як украінскі прэзідэнт Владзімір Зеленскі заявіў пра наяўнасць інфармацыі, што Пуцін спрабуе угаварыць Лукашэнку пачаць баявыя дзеянні з тэрыторыі Беларусі. Да нашага эфіру далучыўся Александр Фрыдман, палітычны аналітык, з якім абмяркуем гэтую і не толькі гэтую тэму. Вітаем вас. Добрый вечар. Добрый вечар, вітаю. Ну што ж, сапраўды раптоўна для ўсіх пачаліся вучэнні з выкарыстаннем ядравай зброі. Ці вы маеце здагадкі, чаму менавіта цяпер? Я выкажу гіпотэзу. Я б звязаў бы іх не столькі з заявамі Владзіміра Зеленскага, хаця, канешне, украінскі чыннік і напружаная сітуацыя на межах, звязаная з тымі абвінавачаннямі, якія выказвае Украіна, і розныя сцэнарыі удзелу Беларусі ў вайне. Канешне, гэта адыгрывае сваю пэўную ролю, але хутчэй за ўсё гэта адказ на тую інфармацыю, якая прагучала ў мінулым месяцы пра супольныя польска-французскія планы вучэнняў, дзе будуць адпрацоўвацца, у тым ліку прапрацоўвацца, я не ведаю, які там дакладны тэрмін выкарыстоўваецца тэхнічны ў гэтым кантэксце. Так ці інакш, там гаворка ішла пра сцэнарый удзелу ў выкарыстанні ядзернай зброі у выпадку адпаведнага супрацьстаяння супраць Расіі і Беларусі, супраць мэтаў на тэрыторыі Расіі і на тэрыторыі Беларусі. Ну, у польска-французскім выпадку гэта толькі было агучана, гэта планы такіх вучэнняў, пакуль такіх трэніровак не было, і ўсё гэта разглядалася як адказ на расійскую эскалацыю, канешне, перш за ўсё. Но так ці інакш, відавочна, што па гэты сцэнар пачулі ў Маскве і ў Мінску, ну і мне падаецца, вырашылі на гэта адпаведным чынам адрэагаваць. Што насамрэч там будзе адбывацца падчас гэтых вучэнняў, хутчэй за ўсё мы не даведаемся, бо гэта сакрэтная інфармацыя. Ну, можа, будуць нейкія загадкі, атрымаюць заходнія спецслужбы нейкую інфармацыю, альбо украінскія спецслужбы. Але перш за ўсё я б разглядаў гэтае паведамленне Міністэрства абароны Беларусі як частку інфармацыйнай прапагандысцкай вайны. Спадар Александр, ну, добра, мы не ведаем, што там як будзе дакладна, там таемныя ўсе гэтыя моманты, але мы ведаем дакладна, што калі паляціць з Беларусі, то ў адказ прыляціць, ну, таксама па Беларусі. Наколькі можна ацэньваць ввогуле сёння гэтую рызыку, наколькі яна імаверная і наколькі афіцыйны Менск разумее, што ну, Крэмль па сутнасці яму ўсаджвае ў спіну вось гэтага ядравага нажа. Я думаю, што Лукашенко разумее, што ў выпадку канфрантацыі і эскалацыі, калі, напрыклад, удары па нейкім па тэрыторыі заходніх краін будуць нанесены з тэрыторыі Беларусі, будзе адказ менавіта па тэрыторыі Беларусі. Конечно, Лукашенко, я думаю, гэта разумее, ён гэтага не жадае. Я думаю, што ён увогуле не жадае актыўна ўдзельнічаць у гэтай вайне, але тут пытанне, якія ў яго магчымасці. Конечно, ён можа прыводзіць нейкія аргументы, можа спрабаваць ну, нейкім чынам паўплываць на рашэнне Пуціна, але ў рэшце рэшт канчатковыя рашэнні наконт ядзернай зброі і наконт рознага кшталту вучэнняў яны ж прымаюцца ў Маскве. Тыя вучэнні, якія зараз яны адбываюцца, я б назваў бы іх хутчэй расійскімі вучэннямі, які ў якасці, так мовіць, аператара праводзіць беларуская армія. Да і то мы не ведаем, у якой ступені іх праводзіць менавіта беларуская армія. А што тычыцца менавіта адказу па тэрыторыі Беларусі, магчымага адказу па тэрыторыі Беларусі з боку краінаў НАТО у выпадку агрэсіі з боку Расіі альбо з боку ядзернага удару з боку Расіі, дык гэтыя сцэнарыі, яны ж насамрэч не новыя. Калі мы трошки паглядзім у гісторыю,
то яшчэ ў 80-е гады сярод краінаў НАТО існавалі гэтыя планы. І было дакладна вырашана, што калі, напрыклад, калі удары па тэрыторыі еўрапейскіх краінаў НАТО будуць наносіцца з савецкай зоны ўплыву, Чэхаславакія, ГДР, Польша і іншыя, усе дакладна ведалі, што стаяць за гэтымі ударамі будзе Савецкі Саюз. Але тыя сцэнарыі, якія на Захадзе адпрацоўваліся, яны менавіта былі, каб пакараць таго, що ёй тэрыторыі нанесены быў удар па тэрыторыі краінаў НАТО. У гэтым сэнсе, я думаю, сітуацыя грунтоўна не змянілася. І зараз, калі нешта такое жахлівае адбудзецца, і удар будзе з тэрыторыі Беларусі, адказ будзе менавіта па тэрыторыі Беларусі. Ужо жахліва ўжо тое, што мы разважаем на гэты конт. Але гэта адлюстроўвае сённяшнюю сітуацыю. Спадар Александр, сёння яшчэ ў часе размовы закранем мы вось тэму сяброўства паміж Трампам і Лукашэнкам, але калі вы загаварылі, таксама згадалі вось імаверны удар па адной з краінаў НАТО, то глядзіце, ЗША ж дагэтуль яшчэ не выйшлі з НАТО, як бы там хацелі, не хацелі, планавалі, не планавалі, але чальцом НАТО з'яўляецца дагэтуль, то гэта азначае, што у тым ліку і ЗША будуць вымушаныя, не вымушаныя, але рэагаваць на гэты удар. Ну, калі мы паглядзім гістарычна на сцэнарыі вось тых вучэнняў, якія праводзіліся, напрыклад, яшчэ напрыканцы 80-х гадоў, дык па сцэнарам гэтых заходніх вучэнняў заўсёды быў прэзідэнт Злучаных Штатаў, які ў выпадку агрэсіі Савецкага Саюза і ягоных паплечнікаў супраць краінаў Заходняй Еўропы прымаў у тым ліку і рашэнне пра выкарыстанне ядзернай зброі. Але гэта былі зусім іншыя часы, і гэта былі іншыя кіраўнікі на чале Злучаных Штатаў. Сёння трэба быць сапраўды таким вельмі, я б сказаў бы так, вельмі пазітыўным чалавекам, каб сыходзіць з таго, што Злучаныя Штаты сапраўды ў гэтым выпадку, менавіта сённяшняе амерыканскае кіраўніцтва, будзе настолькі на баку Еўропы. Так што я бы вельмі стрымана да такіх поглядаў бы ставіўся. Канешне, па-ранейшаму Злучаныя Штаты знаходзяцца ў НАТО і пакуль з НАТО выходзіць не збіраюцца, але той жа артыкул 5 статута НАТО, ён дазваляе членам НАТО рэагаваць па-рознаму на агрэсію. Гэта можа быць і сапраўды ваенная дапамога, а гэта можа быць і толькі асуджэнне агрэсіі. Там жа магчымасці розныя. Гэта не аўтаматызм. У выпадку агрэсіі той жа Расіі супраць той ці іншай краіны НАТО, што амерыканцы адразу будуць гатовыя змагацца на баку гэтай краіны супраць Расійскай Федэрацыі, рызыкуючы ў тым ліку і ядзерную вайну. Так што аўтаматызму тут няма. Хацела б яшчэ вярнуцца да таго моманту, які вы закранулі ў папярэднім адказе наконт таго, што Лукашенко і сам не вельмі зацікаўлены і не вельмі хоча і ўдзельнічаць у вайне і, уласна, выкарыстоўваць ядравую зброю, вядома ж. Але ў 2022 годзе расійскія войскі уварваліся на тэрыторыю Украіны з беларускай зямлі. Лукашенко сцвярджаў, што нібыта не ведаў, куды Пуцін будзе выводзіць сваіх вайскоўцаў. Ці можа Расія цяпер выкарыстаць ядравую зброю з тэрыторыі Беларусі, не папярэдзіўшы афіцыйны Менск. Пра гэта у размове з нашым тэлеканалам мы таксама спыталі эксперта украінскага Івана Ступака. Давайте паслухаем ягоны адказ і вернемся да размовы. Представим себе, нанесен ядерный удар с территории Республики Беларусь, неважно по кому, по территории Украины, по Польше, по странам Балтии, в Балтийское море прилетела ракета. Это автоматически снимает какие-либо ограничительные меры, например, с территории Украины, с украинского правительства. И тогда я придерживаюсь исключительно вот такой стратегии. Если бы я был на месте президента Зеленского, и вот произошло то, что произошло, я моментально, в ту же секунду, вызываю ваших белорусских доброохотников, которые воюют за Украину, полк Костюся Калиновского, и говорю так: ребята, вы здесь больше не нужны. Вы нужны своей стране. Вот вам оружие столько, сколько сможете унести. Возвращайтесь через Киевскую область, через Вильчу, Александровку, что там, Мозырь. Давайте двигайтесь назад и давайте сносите этот режим. А мы поможем тем, что сможем. До конца дня мы уничтожим 2 НПЗ, которые есть у Беларуси, Мозырь и Новополоцк, просто в ноль. А вы будете двигаться по земле, зашли в одно село, захватили райотдел милиции, забрали оружие, раздали гражданам, пошли в второе село, пошли там в райцентр и так далее, и так далее. То есть я уверен, что для Российской Федерации этот сценарий очень невыгоден.
Спадар Александр, наколькі вось абмаляваны нашим экспертам з Украіны сцэнар выглядае рэалістычным на вашу думку, улічваючы все-таки па розных падліках дзесяткі тысяч стаіць пад аўтаматам у Лукашэнкі, а колькасць добраахвотнікаў, хай і з баявым досведам, она все-таки меншая, нашмат меншая. Зараз адбываецца на тэрыторыі Расіі, якія ўдары там наносяцца Украінай, наколькі яны паспяховыя, яны робяцца ўсё больш і больш паспяховымі, і расійская супрацьпаветраная абарона з імі відавочна не спраўляецца. Узнікае пытанне, а што ў Лукашэнкі лепшая сітуацыя, калі сапраўды Украіна накіруе сваю энергію ў гэты бок, што тады адбудзецца? Тут я не бяруся, канешне, нешта прадказваць, але тое, што Украіна ў стане такім чынам нанесці велізарную шкоду Беларусі, гэта відавочна. І гэта тычыцца і інфраструктуры, гэта і тычыцца ўзгаданых НПЗ і іншай. Зразумела, гэта тыя сцэнарыі, якія Лукашенко не жадае і які яму абсалютна не патрэбна. Што тычыцца там нейкага паўстання, зноў жа, мне падаецца, гэта хутчэй спекуляцыямі. І адказаць на гэтае пытанне сур'ёзна, што можа быць у тым выпадку, калі там, не ведаю, перайдуць мяжу сапраўды добраахвотнікі і узброеныя, што будзе адбывацца на тэрыторыі Беларусі, пытанне адкрытае. Мы бачылі падобныя рэчы на тэрыторыі Расіі з расійскім добровольческім корпусам, з яго дзейнасцю на тэрыторыі Расіі. Там нейкае паўстанне на тэрыторыі Расіі не было мэтай. Так што пытанні застаюцца адкрытымі. Я б хутчэй звярнуў бы ўвагу яшчэ на адзін вельмі момант небяспечны і вельмі дрэнны для Беларусі. Калі мы паглядзім, я ізноў вярнуся для гэтай гістарычнай перспектывы, вось тыя сцэнарыі, якія былі на Захадзе, у выпадку, калі што, адказаць Расіі ядерным чынам. То бок, напрыканцы 80-х гадоў было вырашана, што калі будуць адказваць, дык будуць адказваць пераважна па тэрыторыі краінаў-сатэлітаў. Па-першае, бо з іх тэрыторыі наносіліся ўдары паводле гэтых сцэнараў, але не толькі. Бо калі ўдар наносіцца па сатэліту, гэта яшчэ і магчымасць пазбегнуць самай радыкальнай эскалацыі. То бок, вось вы ударылі, не ведаю, там па тэрыторыі Федэратыўнай Рэспублікі Германії альбо па тэрыторыі Італіі, мы адказалі ў 80-е гады ударам па тэрыторыі ГДР альбо па тэрыторыі Чэхаславакіі. І зараз у нас ёсць магчымасць, мы можам спыніцца і паспрабаваць усё ж такі вырашыць гэта ўсё больш-менш мірна, альбо, і гэты шанец у нас яшчэ прамежкавы ёсць, але калі ўжо удар нанесены па тэрыторыі самога Савецкага Саюзу, альбо ў гэтым сённяшнім выпадку па тэрыторыі Расіі, то ўжо магчымасці для дээскалацыі няма. І вось Беларусь можа быць менавіта гэтым прамежкавым крокам, калі удар расійскі будзе нанесены менавіта з тэрыторыі Беларусі, гэта значыць, што ў адказ будзе удар хутчэй за ўсё з боку заходняга па тэрыторыі Беларусі, і вось абмяняліся ударамі, і ў гэты момант яшчэ Расія і заходнія краіны могуць паспрабаваць нейкім чынам дамовіцца. І вось калі мы такія сцэнарыі разглядаем у кантэксце ядзернай зброі, то тут разважанне Лукашэнкі пра тое, што ядзерная зброя павышае бяспеку Беларусі ў сённяшніх умовах, яны выглядаюць недарэчна. Наадварот, тое, што ў Беларусі знаходзіцца гэтая ядерная зброя, тое, што гэтая ядерная зброя можа быць прыменена з тэрыторыі Беларусі, гэта павышае верагоднасць, што Беларусь можа самым непасрэдным і самым жахлівым чынам быць уцягнута ў вялікую вайну, калі яна адбудзецца. Будзем спадзявацца, што ніякіх вялікіх войнаў не будзе. Вядома ж, будзем спадзявацца, улічваючы тое, што пры кожным з сцэнароў гэта аніяк не выгодна Беларусі. Беларусь гэткай разменнай манетай становіцца, але наколькі гэта выгодна самой Расіі, таму што тут гучаць нават супрацьлеглыя меркаванні. З аднаго боку, гэта выгадна Расіі можа быць, таму што гэта адцягне пэўную частку украінскіх сілаў на новы паўночны фронт. З іншага боку, гэта не зусім выгадна, улічваючы, што Беларусь знаходзіцца гэткім вельмі блізкім да фронту тылавым
вось гэтым участкам для России, где можно бяспечна лекавацца, запраўляцца, дзе можна круціць усе гэтыя станкі, приборы, шасі, снарады збіраць, ракеты і так далей, адпраўляць. Бомбы не ляцяць у адрозненне ад расійскіх заводаў, таму, в прынцыпе, выгадна мець пад рукою блізка ад фронту лагістычна вось гэткую тэрыторыю, па якой не бомбяць украінцы. То што тут пераважае, выгада альбо невыгада, на вашу думку, для России? Я пакажуся з вашымі разважаннямі, калі разглядаць стратэгічна і калі глядзець на перспектыву, то России уцягванне Беларусі ў сённяшніх умовах асабліва невыгадна. Па-першае, незразумела, што гэта дасць. Незразумела абсалютна якасць беларускай арміі. Што будзе з беларускай арміяй, калі сапраўды беларускія вайскоўцы будуць уцягнуты? Што будзе адбывацца на самой Беларусі, калі па тэрыторыі Беларусі пачнуць наносіць удары і Беларусь будзе ўцягнута ў вайну? Наколькі стабільным будзе рэжым Лукашэнкі у гэтых умовах? Гэта ўсё адкрытыя пытанні. І рызыка, безумоўна, прысутнічае, і выгада незразумелая. Калі нейкіх поспехаў з дапамогай беларускіх вайскоўцаў не будзе, дык гэта толькі крок у адваротным, недарэчным, дрэнным для России накірунку. То бок, калі разважаць стратэгічна, калі глядзець на перспектыву, рабіць гэта сэнсу вялікага няма. Майго пункта гледжання, гэта і прычына, чаму Беларусь пакуль актыўна ў гэтай вайне не задзейнічана. Калі ж усё ж такі улічыць іншы фактор, пагаршэння агульнай сітуацыі для России. Першае, жаданне Путина працягваць гэтую вайну. Другое, эканамічныя праблемы, якія прысутнічаюць. Праблемы ваеннага характару, якія прысутнічаюць. Праблемы з новымі вайскоўцамі, якіх здабываць России ўсё больш і больш цяжка. Ёсць інфармацыя, напрыклад, аналітыкаў, розных аналітыкаў пра тое, што Россия кожны месяц страчвае больш людзей, чым здольная ўзяць. Так што калі ў гэтым кантэксце паглядзець, калі гаворка не ідзе пра нейкія стратэгічныя мэты і гаворка не ідзе пра будучыню, а зараз нейкім чынам трэба выправіць сітуацыю, якая для России не аптымальная, назовем гэта так. І калі ты ўжо не думаеш пра тое, што можа быць у будучыні, і хапаешся за ўсё, што ёсць, так бы мовіць, под рукой, у такіх умовах, чаму ж, уласна кажучы, не кінуць, калі Путін, напрыклад, упэўнены, што гэта апошні бой і што магчымасць сапраўды дасягнуць максімальных мэтаў у вайне з Украінай яна прысутнічае. Чаму такой сітуацыі не спрабаваць все ж таки выкарыстаць беларускі рэсурс? Я б сказаў так, пакуль гэтая вайна працягваецца, пакуль Путін не адмаўляецца ад сваіх максімалісцкіх мэтаў, пагроза таго, што Беларусь у той ці іншай ступені, у той ці іншы момант больш актыўна будзе ўцягнута ў гэтую вайну, яна, на жаль, прысутнічае і будзе прысутнічаць. Да размоваў пра ўцягванне Беларусі ў вайну рэагуюць на гэта таксама і беларуская прапаганда, і звяртаю ўвагу перадусім на заявы Владзіміра Зеленскага на гэты конт, тлумачачы так, што, маўляў, цяпер Злучаныя Штаты трэба выкарыстаць гэты момант, каб вярнуць Злучаныя Штаты да антыбеларускай павесткі, магчыма. Гучалі такія думкі пра тое, што Украіна залежная ад Вашынгтону або, напрыклад, Вашынгтону патрэбныя такія наратывы і такія заявы, каб падвысіць стаўкі да перамоваў. Гучала шмат заяваў, але на вашу думку, наколькі сапраўды цяпер Кіеў залежны ад Вашынгтона і ці сапраўды это патрэбна Украіне? Мне падаецца, што заявы беларускай дзяржаўнай прапаганды яны недарэчныя. Киев уже шмат разоў продэманстраваў сваю самастойнасць. Конечно, і Злучаныя Штаты, і Еўропа гэта партнёры, але гэта партнёрства не выглядае так, як лукашэнкаўцы гэта прадстаўляюць. З іх пункту гледжання партнёрства гэта абсалютная залежнасць. Яны просто займаюцца праекцыяй сваіх уласных стасункаў з Расіяй, яны робяць праекцыю на стасункі Злучаных Штатаў, Еўропы з Украінай. Украіна насамрэч для еўрапейцаў і для амерыканцаў
досыць цяжкі партнёр. Гэта партнёр, які сапраўды прыслухоўваецца, але робіць так, як сам лічыць патрэбным. Што тычыцца сувязяў са Злучанымі Штатамі і ўвогуле ў кантэксце Беларусі, калі паглядзець вось на пачатак выбудовы стасункаў паміж Мінскам і Вашынгтонам, мне падаецца, асноўнай мэтай амерыканцаў, яны гэта асабліва не хавалі, было выкарыстаць Лукашэнку у якасці свайго шталту пасярэдніка альбо канала сувязі з Масквой, альбо патэнцыйна такой фактор, які можа быць выкарыстаны ў кантэксце замірэння сканчэння вайны ва ўкраіне. Мы бачым, што нейкіх падвіжак, нейкіх поспехаў на гэтым напрамку няма, і амерыканцы самі паступова страчваюць цікавасць да міру ва ўкраіне, не толькі не для міру, а да гэтага працэсу, да гэтых перамоваў, бо вынікаў-то, уласна кажучы, няма. Зараз мне падаецца, што ў стасунках паміж Мінскам і Вашынгтонам украінская кампанента адышла хутчэй на другі план. Зараз ідзе гаворка пра двухстароннія стасункі, ну і пра пэўныя рэсурсы і выкапні і іншыя цікавыя рэчы, якія ў Беларусі ёсць і якія для Злучаных Штатаў сапраўды цікавы ў эканамічным сэнсе. Так што гэта украінская гісторыя, якую прычапляюць беларускія дзяржаўныя прапагандысты, мне падаецца штучнай. Гэта штучна і памылкова з іх боку, з другога пункта гледжання гэта іх светапогляд. Давайте звернем увагу яшчэ на адзін факт. Дрон, які упаў у Літве надоечы, быў з выбухоўкаю, цяпер гэта стала вядома. Пра гэта паведамілі мясцовыя спецслужбы. Пастанавілі нейтралізаваць снарад на месцы праз небяспеку пры перавозе жыхароў суседняй сядзібы, што за 300 метраў ад месца падзення адсялілі на час правядзення працаў. Ну и про знаходку у поле поблизу паселішча в Аўцінскім раёне обломкаў беспілотніка паведамілі мясцовыя жыхары ўвечары ў нядзелю. Інфармацыю пацвердзілі улады. Прыналежнасць дрона, а таксама адкуль ён мог прыляцець, пакуль што невядомыя. Інцыдэнт здарыўся за 55 кіламетраў ад тэрыторыі Беларусі і за 40 кіламетраў ад латвійскай мяжы. Напярэдадні дрон залятаў у паветраную прастору суседняй Латвіі. Паводле інфармацыі вайскоўцаў, ён зайшоў з тэрыторыі Беларусі, праз некаторы час вылецеў у Расію. У некалькіх раёнах абвяшчалі дронавую трывогу, падымалі знішчальнікі НАТО. У той час Украіна здзяйсняла масавую атаку па расійскай тэрыторыі. Вось пастаюць пытанні, калі ж гэта ўсё ж такі украінскі дрон, які, магчыма, збіўся з курсу і праляцеў праз тэрыторыю Беларусі ў суседнюю Літву, то не адзіны выпадак, калі расійскія дроны збіваліся з курсу і праляталі праз тэрыторыю Беларусі. Чаму Лукашенка, чаму Беларусь не збіваюць дроны, а не украінскія, а не расійскія? Няма такіх тэхнічных магчымасцяў, ці ўсё ж такі это жаданне быць пакуль што ў баку ад таго, што адбываецца, каб не прымаць нічога боку відавочна? Ну, мне падаецца, што ўсё ж такі гэта перш за ўсё тэхнічныя магчымасці, бо мы ж ведалі, калі падыходзіць да вашага пытання эмпірычна і паглядзець вось вопытна, паглядзець, што было, колькі было гэтых выпадкаў, калі беларускі бок гэтыя дроны збіваў, што расійскія дроны, што украінскія дроны. Ну, калі ў тых выпадках атрымлівалася, а зараз не атрымліваецца, ну, дык узнікаюць пытанні, напэўна, гэта іншая якасць дронаў. Думаю, што з палітычнага пункта гледжання пазіцыя Лукашенка не змянілася. Якраз такі збіваць расійскія дроны і украінскія дроны для яго гэта прыклад самастойнасці. А што тычыцца расійскіх дронаў, думаю, што гэта ўсё з Пуцінам у яго абмеркавана і яму гэта дазволена рабіць. Для Расіі гэта праблема не з'яўляецца. Гаспадар Александр, ну, звяртаю увагу на сябе яшчэ вось гэты момант, што, в прынцыпе, бліжэй да Латвіі упаў гэты беспілотнік, а мы ведаем, што ў небе Латвіі якраз расійскія дроны дастаткова частыя госці, увесь час там летаюць. Таксама ведаем пра вось гэты апошнія правакацыі з абвяшчэннем Нарвенскай рэспублікі народнай, наколькі расійская пагроза у еўразвязе стаіць на нейкім высокім узроўні, успрымаецца як рэальная, наколькі пра яе гавораць, наколькі, магчыма, да яе рыхтуюцца, таму што, ну, гавораць з расійскага боку шмат у той бок.
Ёсць розныя ўзроўні і ў грамадстве, і ў палітыцы. Калі паглядзець на палітычны ўзровень, на выказванні еўрапейскіх палітыкаў і брусельскіх палітыкаў і ў розных дзяржавах, у тым ліку і ў заходнееўрапейскіх дзяржавах, то падае, то ёсць разуменне, яны гэта падкрэсліваюць, што пагроза сапраўды абсалютна рэальная. І гэта так выказваюцца і французскія палітыкі, так выказваюцца нямецкія палітыкі. Я ўжо не кажу пра цэнтральную Еўропу і ўсходнюю Еўропу. Чым бліжэй да мяжы з Расіяй і бліжэй да мяжы з Беларусю, тым большае разуменне таго, што пагроза абсалютна рэальная. Калі паглядзець на грамадства, то, канешне, ёсць рознае ўспрыманне. Там, напрыклад, у Польшы і ў краінах Балтыі, якія знаходзяцца куды бліжэй да гэтай вайны і да мяжы з Расіяй з аднаго боку, і, напрыклад, у заходняй і ў паўднёвай Еўропе. Гэта больш далёка, і там уся гэтая украінская гісторыя, усе гэтыя пагрозы, яны ў грамадстве іграюць куды меншую ролю і ўспрымаюцца як нешта далёкае і малаверагоднае. Так што тут сапраўды ёсць сур'ёзная розніца. Я б не сказаў, што ў еўрапейскім грамадстве пануе разуменне сітуацыі. Ёсць, наадварот, такая тэндэнцыя паспрабаваць гэта вынесці за дужкі, бо тэма вельмі непрыемная, тэма цяжкая, альбо калі ты пачынаеш разважаць пра перспектывы, пра пагрозы, якія ёсць, і шмат хто проста не жадае гэтай тэмай займацца і імкнецца існаваць далей без усякіх такіх непрыемных тэмаў, тым больш, што непрыемных тэмаў у жыцці у еўрапейцаў на сённяшні момант хапае. Давайте звернемся яшчэ да адной тэмы. Лукашенко сёння сустрэўся з губернатарам Свердлоўскай вобласці і прапанаваў подставить, так сказать, плечо у поставках нафтопродуктов для России. Пропоную послушать и вернемся до нашей размовы. Сегодня бешенства хватает со стороны наших противников, которые приводят в ненормальное состояние нефтеперерабатывающие предприятия. Мы имеем 2 модернизированных завода. Посол это хорошо знает. И подставляем свое плечо в любое время, как-то нужно, если в этом плане нужна помощь, поддержка вашему региону, вы послу скажите, Борис Вячеславович нас проинформирует, будем стараться вам помочь, так как помогаем сегодня всей России. Ну, вось унутраны рынок России ў гэтай галіне рэгулюецца субсідыямі, і Беларусі не зусім выгодна пастаўляць туды нафтапрадукты, мы перадусім працуем на экспарт. Чаму Лукашенко прыходзіць з такімі прапановамі? Ці гэта спроба таксама нешта выгандліваць, прадмет нейкага палітычнага гандлю з ягонага боку? І ці патрэбна Расіяй такое? Я думаю, што ён выказвае такія прапановы і імкнецца паказаць гэта як свой уласны крок, таму што ён ведае, што Расія так ці інакш да яго звернецца з гэтай прапановай, і калі будзе патрэбна і сказаць не, ён проста не зможа. Ён па-ранейшаму не ў той сітуацыі, не ў тым стане, каб сказаць не на патрабаванні Расіі, тым больш, калі гэта патрабаванні маюць эканамічны характар, улічваючы ўсю тую эканамічную падтрымку, якую ён атрымлівае з боку Расіі. То бок, альбо ён чакае таго, што з Расіі яго папросяць гэта зрабіць, альбо ўжо папрасілі. Ён ведае, што ён гэта зробіць, бо іншай магчымасці няма. Я не думаю, што калі гаворка ідзе пра стратэгічна важныя, прынцыповыя для Расіі рэчы, а энерганосьбіты менавіта такая гісторыя, што тут у Лукашэнкі ёсць пэўнае поле для манёвра. То бок, калі Пуцін скажа, нам патрэбны твае нафтапрадукты, гэта не тая сітуацыя, калі Лукашенко, як мне падаецца, можа сказаць Пуціну: ну выбачайце, Владимир Владимирович, не, мы не будзем гэта рабіць, бо мы у вас не заробім столькі, сколькі мы маглі б зарабіць у іншым кантэксце. Гэта не той аргумент, да якога Расія прыслухоўваецца. Калі патрэбна калі патрэбна прадукцыя з беларускіх НПЗ, ну яны і атрымаюць. Дзякуй вялікі за гэты адказ, і варта таксама адзначыць, што ў Беларусь прыязджаў духоўны дарадца Трампа Фрэнклін Грэям. Ён даў інтэрв'ю дзяржаўнаму першаму інфармацыйнаму тэлеканалу, і давайце паслухаем, што ён сказаў пра Александра Лукашенко, і падсумуем агулам ягоны візіт у Беларусь.
I liked him very much. О, он мне очень понравился. Он сильно напоминает мне нашего президента, президента Трампа. Я нахожу его прямым человеком. Я считаю, что он честен в своих суждениях и не боится быть откровенным. Он мне очень понравился. Я верю, что он может стать другом президенту Трампу. И я хотел бы, чтобы они когда-нибудь встретились. Я думаю, важно, чтобы мы встречались друг с другом. Нам нужно работать вместе, чтобы пытаться решать проблемы. А президент Трамп любит решать проблемы. И я думаю, что ваш президент Лукашенко тоже хочет. Я верю, что он тоже хочет решать проблемы. Спадар Александр, ну, гэткае адчуванне, што ў еўразвядзе на самых верхах уважліва глядзелі гэта інтэрв'ю, увогуле сачылі за гэтым візітам, таму што прагучала сёння заява пра тое, што Кітай, Расія і ЗША хочуць смерці еўразвязу, вельмі не любяць яго. Ну і гледзячы, як тут вось аблізваюць адзін аднога, ну цяжка зрабіць нейкія іншыя высновы, але на вашу думку, што гэта ўвогуле ўсё было? З пункту гледжання мэтаў амерыканскіх евангелістаў, якіх прадстаўляе ГРЭМ, ну абсалютна лагічны крок. Ёсць магчымасці для працы. Беларускі бок дазваляе ім працаваць. Ну а чаму не скарыстацца гэтай магчымасцяй? Той жа ГРЭМ перад сваім візітам і перад пачаткам гэтага фэста на Чыжоўка-арэне ён жа падкрэсліваў, калі заклікаў людзей збірацца, што гэта можа быць такая магчымасць, якой бліжэйшым часам і не будзе. Трэба скарыстацца гэтым шанцам, каб распаўсюджваць і далей свой светапогляд, свае рэлігійныя погляды. Так што гэта галоўнае, канешне, для ГРЭМа. Іншае, што беларускі бок імкнецца выкарыстаць ГРЭМа як такі дадатковы канал сувязі са Злучанымі Штатамі, з прэзідэнтам Трампам. У гэтым таксама ёсць логіка. Я б не перабольшваў уплыў ГРЭМа, но калі ГРЭМ там у нейкі момант прыязна выкажацца пра Лукашэнку у прысутнасці Трампа, ну гэта прынамсі Лукашэнку не пашкодзіць, наадварот. Важны момант, як мне падалося, і ён не толькі сімвалічны, была гэтая малітва за Трампа. Тут усё зразумела за Лукашэнку, ну такія правілы гульні, у Беларусі інакш нельга было рабіць, но гэта была яшчэ і малітва за Пуціна. Ну так, можна патлумачыць, да, там былі вернікі, якія прыехалі на гэты фэст з Расіі, але мне падаецца, што гэта ўсё ж такі большае. Гэтая малітва за Пуціна, якая адбывалася, якая прайшла у Беларусі. Тым самым ГРЭМ прадэманстраваў сваё стаўленне да Беларусі, як ён успрымае Беларусь. Ну цяжка сябе проста уявіць, калі б там ён выступаў у нейкай іншай краіне і дазволіў бы там нейкую малітву за прэзідэнта трэцяй краіны. Гэта выглядала б абсалютна недарэчна. Ну ён разглядае Беларусь відавочна як частку Расіі, альбо тую тэрыторыю, якая знаходзіцца пад кантролем Расіі. Ну вось таму і была у тым ліку гэтая малітва за Пуціна. Гэты момант ён мне падаецца вельмі важны, бо ён адлюстроўвае шмат у чым погляд сённяшняй амерыканскай адміністрацыі на Беларусь.